Добрый день, шановные гости! Запрашаем вас зазірнуць у наш школьны гісторыка-краязнаўчы музей, захоўваючы памяць на стагоддзі. Музей адкрыўся 3 верасня 1977 года. Сёння мы с вами отправимся ў падарожжа і наведаем музей па 3 значных прычынах. Дакранёмся да шчырага і мудрага свету нашых продкаў у кутку этнаграфіі, паглядзім у вочы самай цяжкай праўдзе нашай гісторыі у месцы памяці і ўзнясём галаву з гонарам, каб пазнаёміцца з залай слаўных землякоў, якія праславілі нашу зямлю. Экспазіцыя этнаграфіі «Спадчына продкаў». Гэта экспазіцыя пра сённяшні дзень тых, хто жыў да нас. Глядзіце, гэта не проста прадметы побыту, гэта высокае мастацтва, філасофія жыцця і практычная мудрасць. На гэтым прыстанку вы пазнаёміцеся з жыццём нашых продкаў, убачыце прадметы іх побыту. Экспазіцыя з гісторыі школы. Школа была ўтворана ў 1878 годзе. Экспазіцыя распавядае аб развіцці адукацыі нашай мясцовасці. Сярод выпускнікоў нашай школы пісьменнікі Іван Цітавец і Васіль Макарэвіч. У музеі захоўваюцца асабістыя рэчы пісьменнікаў, а таксама пры ўваходзе ў школу умацавана мемарыяльная дошка пісьменніку Васілю Макарэвічу. Наступная экспазіцыя прысвечана герою Савецкага Саюза Алексею Степановичу Лукашевичу, чыё імя носіць наша установа і піянерская дружына. У гэтай экспазіцыі вы пазнаёміцеся з сапраўднымі рэчамі героя, лісты і ўспаміны тых, хто ваяваў разам з ім, фотаздымкі і пісьмы сясцёр героя, баявых сяброў Лукашевіча. Экспазіцыя 8-я крупнянская партызанская брыгада, якая была створана на аснове першага ў Крупскім раёне партызанскага атрада Сергея. Яго арганізаваў у наваколлі вёскі Папарная герой Савецкага Саюза Сергей Георгиевич Жунін. Сабраны фатаграфіі і матэрыялы, прысвечаныя гэтаму партызанскаму злучэнню. Цікавасць выклікаюць рэшткі зброі, знойдзеныя следапытамі. Экспазіцыя 1-я гвардзейская 100-я стралковая дывізія. У гэтай экспазіцыі сабраны матэрыялы і фотаздымкі, прысвечаныя гэтай дывізіі. Барэльеф Гуляева Якова Дмітрыевіча знайшоў месца ў гэтым кутку. Цікавасць займаюць рэшткі зброі, якія былі знойдзены следапытамі. Вялікія людскія страты ад вялікай айчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі складаюць больш за 3 мільёны чалавек. Разбурана 209 гарадоў і пасёлкаў гарадскога тыпу. Спалена часткова або зусім 10 000 вёсак. Аб гэтым нам распавядае экспазіцыя «Геноцид мирного насельніцтва ў гады вялікай айчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі». Экспазіцыя «Геноцид у Крупскім раёне». Забраны дакументы і фатаграфіі, якія захавалі знішчэнне мірнага насельніцтва ва Ўхвале і ў Крупскім раёне. Ва Ўхвальскай сельскай радзе, на франтах і ў партызанскіх атрадах загінула больш як 400 чалавек. Больш як 1000 мірных жыхароў былі знішчаны фашыстамі ў 1942-1943 годах. Экспазіцыя прысвечана Юрію Радкевічу, воіну-інтэрнацыяналісту, які ваяваў у Афганістане і загінуў. У гэтай экспазіцыі сабраны асабістыя рэчы, фотаздымкі і лісты выпускніка школы Юрія Радкевіча, які пасмяротна быў узнагароджаны ордэнам Чырвонай звязды. Музей прадстаўляе як індывідуальныя экскурсіі, так і групавыя. Шаноўныя сябры, мы рады вас вітаць у нашым гісторыка-краязнаўчым музеі дзяржаўнай установы адукацыі Ухвальская сярэдняя школа імя Алексея Степановича Лукашевича Крупскага раёна. Сардэчна запрашаем!